Беларускі адвент 2020 году. Чаго чакаюць беларусы напярэдадні святаў Божага нараджэння? Сябры, прывітанне, з вами я, ксёндз Вячаслаў Барок. І на гэтым YouTube-канале разважаем пра хрысціянства ў сучасным свеце. І адказваем на тыя пытанні, якія свет у выглядзе выклікаў ставіць перад хрысціянамі як пытанне. Калі жыццё перастае мець смак, калі чалавека ўжо ведаеш настолькі добра, што ўсе праяўленні яго нікчэмных паводзінаў перастаюць цябе здзіўляць і нават раздражняць. Калі пераконваешся, што пошукі шчасця на зямлі ніколі не завершыцца поспехам, тады туга па небу пераўтвараецца ў само паветра, дзякуючы якому ты ўсё яшчэ дыхаеш, ды не гледзячы ні на што, жывеш і далей не губляеш надзеі на лепшую будучыню. У такі час, як ніколі, становяцца блізкімі і зразумелымі словы прарока Ісаі, што гучаць на літургіі ў католікаў у першую нядзелю адвенту. «О, калі б ты, Божа, разарваў нябёсы і сышоў». Чалавек, калі заўважае недахоп Божай прысутнасці ў свеце, тады пачуваецца ў ім чужым, а свет становіцца неўтульным, калі каштоўнасці евангелічныя, свабода, праўда, справядлівасць і мір перастаюць быць цэнтральнай тэмай людской заклапочанасці, бо без іх, без гэтых каштоўнасцяў і Бога няма ў свеце. Мы, сябры, пачынаем перыяд адвенту. Гэта радасны час чакання на сустрэчу з Господам. Ісая просіць Бога вярнуцца ў свет і прадказвае яго вяртанне, кажучы: «Господ сустракае тых, хто радуецца і чыніць справядліва». Сапраўды той, для каго справядлівасць не пустое слова, і нават не толькі мудры жыццёвы прынцып, але каштоўнасць, на якой будуе ўласнае жыццё і дзеля якой гатовы расстацца з іншымі любымі каштоўнасцямі, няхай сабе і вельмі важнымі, такімі як чарка і шкварка. Той чалавек разумее, што і разарваныя нябёсы, пра якія кажа Ісая, як жыццё, што церпіць крах, не могуць адабраць у чалавека надзеі на перамогу справядлівасці, але наадварот прадказваюць надыход панавання Божай справядлівасці ў свеце. І вось гэтая надзея, сам па сабе тужлівы час чакання, дазваляе перажываць у атмасферы радасці. У гэтым годзе адвент для Беларусі таксама мае вельмі сімвалічны сэнс. Мы бачым, як церпіць крах ранейшы лад жыцця, што збудаваны на прынцыпах, мякка кажучы, далёкіх ад каштоўнасцей евангелічных. Прыходзіць на думку размова з адным трактарыстам у Рассонах. Ён казаў так: «Ведаеш, ксёндз, а я галасаваў за Лукашенка, бо пры ім хоць украсці можна, ды салярку калгасную зліць. А прыйдзе новы, так тады і не украдзеш, бо тыя новыя ўсе за праўду і справядлівасць». Калі
нашее грамадства сталася сведкай высмейвання праўды і справядлівасці, мы асабліва чакаем лепшага часу і робім паслядоўныя крокі да таго, каб вярнуць у нашым жыцці вяршэнства закону, а з ім і праўды і справядлівасці. Супрацьстаянне ў Беларусі сапраўды зацягнулася. І ўжо хіба пачынаем чакаць, калі ж гэта завершыцца. Кожны чакае вырашэння крызісу як збаўлення, лепшага часу і перамогі. І вось перамогі дачакаецца той, у каго ёсць больш веры ў сэрцы. І гэта пытанне, у каго больш веры? Ці ў тых, хто верыць у перамогу дабра і магчымасць жыць справядліва, ці ў тых, хто верыць у тое, што справядлівасці і праўды ды чэсных выбараў нідзе няма ва ўсім свеце. А тут трэба дастасоўвацца да таго, каб неяк выжыць у рэаліях, калі вяршэнства мае беззаконне. Асабіста я, сябры, веру ў Господа і веру, што Ён, які разрывае нябёсы, як кажа прарок Ісая, і сустракае тых, хто чыніць справядлівасць, не падмане нас і праявіць над Беларусю моц свайго панавання і ўсталюе свой парадак, нягледзячы на тое, як бы таго каму не хацелася. Бо парадак і мір не збудуеш на мілітарнай сіле пры дапамозе красаўцаў з дубінкамі, але толькі парадак сапраўдны і мір збудуеш на праўдзе і справядлівасці. Такое бачанне міру ёсць у Бібліі. Не згаджаецеся з гэтым, паспрачайцеся з Богам, а не са мной. А таму асабіста для мяне адвент 2020 году гэта таксама радасны час. Бо я бачу людзей, якія шукаюць справядлівасці, а гэта значыць, тут у Беларусі дзейнічае сам Бог праз гэтых людзей. І гэта Ён, Бог, праз гэтых людзей усталёўвае свой парадак на праўдзе і справядлівасці. А таму маю адвентовую радасць, чаканне, не здольныя сапсаваць ніхто, ані той грамадска-палітычны крызіс, які ёсць, ані нават тыя, хто не спыняецца мяне пераследаваць з-за майго прапаведавання. Я не губляю надзеі і сёння, калі ў першую нядзелю адвенту атрымаў позву з крымінальнага вышуку у Расонах з патрабаваннем явіцца да іх у аўторак 1 снежня 2020 году на 10 гадзіну раніцы. Бо адносна мяне вядзецца адміністратыўны працэс. Правапарушэнне бачуць у маіх выказваннях у інтэрнэце. Гэта значыць, у маім прапаведаванні, сябры, ва ўсім тым, што я вам кажу. Але я спакойны. Чаму я спакойны? Бо я не парушаў заканадаўства Рэспублікі Беларусь. І я гатовы таксама адказаць за ўсе свае словы і дзеянні як перад судом людскім, дзяржаўным, таксама і судом Божым. А таму я не уцікаю з краіны, я не хаваюся, і як трэба будзе, пайду таксама на суд. Безумоўна, сябры, я не наіўны, і я веру не ў справядлівасць дзяржаўнага правасуддзя. На жаль, досвед пераконвае у іншым.
не магу давяраць. Але веру ў справядлівасць Божую, як і тое, што са справядлівасцю сустрэнецца кожны з нас. І хутка перад судом будуць таксама і тыя, хто сёння, хаваючы свае злачынствы, хочуць пакараць мяне ды іншых людзей невінаватых. Прыгадваецца мне хоць бы і той прыклад яшчэ аднаго святара, грэка-католіка з Івацевічу. Пераказваю яму сваю падтрымку і малюся за яго. Будзе у яго суд вось у гэты панядзелак о 10 раніцы, таксама адміністратыўная адказнасць, вінаваціць у тым, у чым ён не вінаваты. Вось і я не баюся суда. І хачу спытацца вас, мае ідэйныя апаненты. А вы што скажаце? Вы гатовыя адказаць за ўсё, што робіце, і стаць перад судом, ці то ў Беларусі, а каму трэба, то ў Гаагі. Чаго усім нам і жадаю падрыхтавацца да гэтага. Я рыхтуюся да свайго суда. Ну, а вы, ідэйныя апаненты, рыхтуйцеся таксама да свайго суда. Гэта будзе. Някепска было б, каб вы раней адправіліся ў суд. Тады, глядзіш, і ўсіх тых, каго сёння судзяць па палітычных матывах, адразу б прызналі б невінаватымі. Але гэта ўжо як Бог дасць. Я ж магу і пачакаць. Жыццё хрысціяніна прасякнута чаканнем справядлівасці з нябёсаў. І ведаеце, хрысціянін абавязкова дачакаецца, і я дачакаюся. А вось чаго дачакаецеся вы? Радаснага чакання ўсім, сябры. Сябры, даслухалі да канца? Звярніце таксама ўвагу на той рахунак парафіі ў Расонах, які я падаю і ў гэтым відэо ў апісанні ў каментары, а таксама і ў апісанні YouTube канала. Пералічваючы грошы на гэты рахунак, вы можете таксама дапамагчы фінансава. А я ж у гэты час не адмоўлюся ад дапамогі грашовай на аплату адваката. Такі мне спатрэбіцца. Сябры, стаўце падабайкі, дзяліцеся гэтым відэо ў сацыяльных сетках, пакідайце свае каментары. Вялікі дзякуй усім за падтрымку, малітву, падтрымку маральную, таксама за ўсе вашы тэлефанаванні, каментары. Дзякуй за тое, што суперажываеце. Гэта вельмі важны момант. Ну і невядома, як Бог дасць, то можам яшчэ сустрэцца і наступны раз. Ну, але гэта ўжо як Бог дасць. В усялякім выпадку усім нам радаснага чакання. Справядлівасць з нябёсаў непазбежна прыйдзе. З Богам жыве Беларусь!